Што найперш прыцягвае ўвагу, калі заходзіш на выставу «Акадэмік Мікалай Нікольскі. Жыццё ў гісторыі»? Безумоўна, гэта ўзноўленае працоўнае месца навукоўца і асабліва яго вялізны стол. У красавіку 1945 года, калі сям'я Нікольскіх вярнулася ў Мінск пасля вайны, ім давялося вырашаць шэраг бытавых пытанняў. Вельмі вострым для акадэміка стала пытанне з яго рабочым сталом. Яго мінулы стол быў пушчаны на ацяпленне кватэры, калі ў перыяд эвакуацыі там жыў спявак. Аб гэтым успамінала другая жонка Нікольскага Рахіль Абрамаўна. Письменный стол Николая Михайловича певец использовал для отопления своей квартиры. В условиях полностью разрушенного Минска найти необходимый стол просто было невозможно. После тщательных поисков вопрос о письменном столе для академика Никольского был разрешен на правительственном уровне. По распоряжению Пономаренко Николаю Михайловичу выделили канцелярский стол из Дома правительства. Как только в Минске наладилась жизнь, мы нашли мастера-столяра, который изготовил рабочий стол по эскизу Николая Михайловича. Менавіта той самы стол, выраблены по эскізу акадэміка, прадстаўлены на экспазіцыі.